Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Куды знікла вада? Жыхары рэгіёна скардзяцца на слабы напор у сетцы. Золата палёў. Аграрыі прыступілі да ўборкі лёну. Дзеці малююць радзіму. Новы тыраж размалёвак адправіўся да адрасатаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Спякота выпрабоўвае рэгіён на трываласць. Анамальна высокія тэмпературы гэтага тыдня рэзка абвастрылі праблемы з водазабеспячэннем у жылых дамах. Менавіта гэтыя пытанні апынуліся ў топе зваротаў на сённяшняй прамой тэлефоннай лініі губернатара Івана Крупко. Паралельна з гэтым на кантролі застаюцца і іншыя вострыя тэмы. У прыватнасці, збой у графіку руху грамадскага транспарту, якія таксама прагучалі ў ходзе прыёму. Падрабязнасці ў Тацяны Пеменёнкавай. Поселок Чырвоны Маяк Гомельскага района ад абласнога цэнтра аддзяляюць лічаныя кіламетры. Аднак блізкасць да горада не выратавала мясцовых жыхароў ад транспартнага тупіка. Прыгарадныя аўтобусы проста не заязджаюць у населены пункт. Каб дабрацца да працы ці бальніцы, людзям даводзіцца ісці пешшу да найбліжэйшай трасы. Около нас ходил транспорт, когда пролаживались дороги. Именно в поселок Красный Маяк заезжали в Залипье и разворачивались на Залипье. Действие продолжалось. З моманту апошняй карэкціроўкі маршрутаў вады ўцякло немала, і сёння дзейны транспарт у пасёлак сапраўды не заязджае. З пункту гледжання закона парушэнняў тут няма. Ад прыпынку да мяжы Чырвонага Маяка каля 2,5 кіламетраў. У той час, як сацыяльны стандарт дапускае адлегласць да 3. Аднак падыходзіць да праблемы людзей фармальна кіраўнік вобласці не стаў. Іван Крупко даручыў профільным службам прапрацаваць альтэрнатыўныя варыянты і ў бліжэйшы час пусціць сюды эксперыментальны маршрут. В настоящее время прорабатывается возможность организации заезда отдельного маршрута, который будет проходить через населенный пункт Красный Маяк и Залипье, для того, чтобы удовлетворить потребности жителей, вывозить их утром в город и вечером забирать из города, перевозить обратно домой. А вось на прамую тэлефонную лінію абрынуўся шквал зваротаў наконт знікнення вады. Так жыхар аграгарадка Пакалюбічы паскардзіўся, што пасля 8 гадзін вечара пра ваду ў кранах наогул можна забыцца. Напор падае настолькі, што газавая калонка проста не ўключаецца. І такая сітуацыя працягваецца практычна да 11 вечара. И полностью, но давление настолько низкое, что у нас на 2-м этаже не срабатывают водонагреватели. Прычына стандартная для летняга сезона. У анамальную спякоту мясцовыя жыхары пачынаюць масава паліваць агароды, таму сістэма проста не спраўляецца з пікавай нагрузкай. Тым не менш, пакідаць людзей без вады ў задушлівыя вечары недапушчальна. Іван Крупко даручыў камунальным службам выехаць на месца, праверыць стан свідравіны і тэрмінова знайсці тэхнічнае рашэнне, каб стабілізаваць ціск у сетцы. Посмотрим по этому вопросу, что и как дальше, что там случилось, есть ли какие техническая ситуация, или все-таки все упирается в температуру. Хорошо, спасибо большое. Будем на связи с вами. З падобнай праблемай на прамую лінію звярнуліся таксама жыхары Добружскага і Брагінскага раёнаў. Што менавіта стала прычынай камунальнага збою, анамальная спякота ці тэхнічныя непаладкі ў сістэме, зараз правяраюць кампетэнтныя службы. Тацяна Пеменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У рэгіёне стартаваў сезон ільнонарыхтоўкі. Праца кіпіць пад пякучым сонцам. Важна не ўпусціць час. Уборка лёну – складаны тэхналагічны працэс, які патрабуе ад раслінаводаў ведання асаблівасцяў гэтай культуры. Михаил Синіцын працягне тэму. Лета выдалася гарачым, але аграрыям гэта на руку. Залацістыя палі ў наваколлі вёскі Званец Рагачоўскага раёна дасягнулі той стадыі спеласці, якую называюць жоўтай. Пачынаецца церабленне лёну, адна з самых адказных і напружаных работ у палявым цыкле. Гэта не проста збор ураджаю, гэта барацьба за якасць валакна, сыравіны для тэкстыльнай прамысловасці. В районе 2338 гектар сеем. В Армянском, Рогачевском 624 гектара. И общей площади составляет посевная площадь у нас 2962 гектара. Маштаб уражвае. Велізарныя плошчы патрабуюць максімальнай канцэнтрацыі сіл. Каб не страціць каштоўны час, гаспадаркі задзейнічаюць усю наяўную моц. Сучасныя камбайны, спецыяльна настроеныя пад спецыфіку культуры, выходзяць на палеткі. Задача не проста сабраць масу, а максімальна акуратна, без страт атрымаць каштоўную сыравіну. Рабочий начинается с 7 часов и до 8-9. Ну, по погоде все, как погода дает.
А если погода хорошая, то попозже работаем. А если даже дождь пройдет, то уже не идет дождь. Праца ў поле бесперапынны рытм, пыл, пякучае сонца і ювелірная настройка механізмаў. Лён культура капрызная, якая патрабуе ідэальнага балансу. Сцябло павінна быць дастаткова сухім, але не перасохлым, каб валакно не страціла эластычнасць і трываласць. Памылка або спазненне ўсяго на пару дзён могуць істотна знізіць каштоўнасць ураджаю. Вчера мы приступили к тереблению льна. Не скажу, что это рано, это нормально. Раньше начнем, хуже не будет. Мы планируем собрать более 10 тысяч льна. Задачи поставлены жестко. Это не только областью, это доводится нам республикой и президентом. Так что здесь никаких у нас отступлений не будет, каких-то раздумий. Все будет у нас жестоко с дисциплиной связано и по технологии, и по регламенту. Никаких отступлений. Страда толькі набірае абароты. Наперадзе самыя працаёмкія тыдні, калі тэмп будзе дыктавацца не графікам, а станам надвор'я і гатоўнасцю раслін. Сёлета на палях Кармянскага і Рагачоўскага раёнаў лён пасеяны на плошчы больш за 2900 гектараў. Аграрыі разлічваюць атрымаць ураджай не ніжэйшы за 35 цэнтнераў з гектара. Михаил Синіцын, Валерий Хапанько, телерадыёкампанія «Гомель». Падарунак для немаўляці. Маці дзяцей, якія нарадзіліся напярэдадні галоўнага свята краіны, віншавалі сёння ў Гомелі. Сумесная акцыя БРСМ і ДАІ прайшла ў абласным роддоме. Для кожнай сям'і падрыхтавалі камплекты адзення з нацыянальнай сімволікай і рэчы, неабходныя для першых дзён жыцця. Мы очень надеемся, что данные сувениры станут символом заботы, той заботы, которой окружена каждая белорусская семья в нашем государстве. Проводя такую важную патриотическую акцию, хочется отметить важность той государственной молодежной политики, которая проводится сегодня в нашей стране по поддержке молодых семей, по поддержке Института материнства. И мы, как Белорусский республиканский союз молодежи, несомненно, подключаемся к этому и транслируем в массы о том, что сегодня рождение детей – это главный ориентир у молодежи. Это важно, нужно. Сёлета проект упершыню рэалізавалі сумесна з абласной дзяржаўтаінспекцыяй. Такое партнёрства сімвалічна. Мы часта чуем гісторыі, як экіпажы ДАІ з уключанымі маячкамі суправаджаюць будучых мам у радзільны дом у самыя адказныя хвіліны. Символично, что в такую дату, 3 июля, в День независимости Республики Беларусь, а также с учетом того, что 3 июля еще будет и 90 лет со дня образования госавтоинспекции, сотрудники ГАИ вместе с БРСМ проводят вот такую вот акцию, напоминают женщинам о том, как важно и нужно соблюдать правила дорожного движения с учетом того, что у них уже появились маленькие дети. Акция з'яўляецца адным з ключавых праектаў БРСМ, сведчыць, што патрыятызм пачынаецца з сям'і, з клопату пра маці і дзяцей. Выдача сертыфікатаў цэнтралізаванага тэсціравання 2026 года стартавала сёння. Атрымаць іх можна непасрэдна ў пунктах праходжання іспытаў. У Гомельскай вобласці для яго правядзення было задзейнічана 6 пунктаў. На базе 4 ВНУ у Гомеле, а таксама ва установах Мазыра и Светлогорска. Централизованное тестирование на базе нашего университета проходило около 3700 абитуриентов. Соответственно, сейчас они будут получать сертификаты. Для получения сертификатов абитуриентам необходимо предъявить паспорт, пропуск с отметкой ЦТ прошел, а также документ об образовании. Будет работать и приемная комиссия во время приемной кампании. То есть тут абитуриентам буквально выйти с одного кабинета, забрать сертификаты и уже подавать остальной пакет документов для поступления. Звычайна ў першыя дні наплыў абітурыентаў вялікі. Для зручнасці арганізаваны асобныя кабінеты для выдачы сертыфікатаў па кожным прадмеце. Гэта дазваляе пазбегнуць чэргаў. Пришла забрать сертификат со своими баллами. Все удобно, все предметы по каждому кабинету. Пришел, забрал. Очень быстро, все комфортно. Я вообще не стояла в очереди, пришла и забрала. Атрымаць сертыфікат можна па месцы здачы ЦТ ў буднія дні з 9 до 18 гадзін. У перыяд работы прыёмнай камісіі з 12 па 17 ліпеня выдача будзе ажыццяўляцца без выхадных. Сертыфікат сапраўдны на працягу 2 гадоў, до 31 снежня 2027 года.
года. Таму нават калі абітурыент вырашыць не паступаць у гэтым годзе, яго сертыфікат будзе прыдатным да заканчэння тэрміну дзеяння. Захаваць прыродную спадчыну і развіць экатурызм у самым лясістым раёне Гомельшчыны, Лельчыцкім, адбылося адкрыццё абсталяванага прыроднага маршруту. Новая экасцежка будзе карыснай як для дзяцей, так і для дарослых. Прапануе бяспечнае знаёмства з багатым раслінным і жывёльным светам Палескага краю. Па унікальнай палескай сцежцы прайшліся і нашы карэспандэнты. Лельчыцкі раён самы лясісты ў рэгіёне. Зялёны акіян займае 70% тэрыторыі. Каб паказаць гэтую адметнасць і асаблівы рэльеф, недалёка ад гарпасёлка стварылі унікальную сцежку даўжынёй больш за кіламетр. Гэта не проста маршрут у далечыні ад дарог, а месца, дзе чалавек вучыцца быць саюзнікам прыроды. Нават само адкрыццё зрабілі максімальна экалагічным. Замест звычайнай чырвонай стужкі – гірлянда з хвоі. 3! Лес заўсёды натхняў паэтаў і пісьменнікаў, таму на стэндах новай сцежкі з'явіліся цытаты класікаў пра прыроду. На працягу ўсяго маршруту абсталяваны інфармацыйныя кропкі з цікавымі фактамі пра мясцовую флору і фауну. Каб шпацыр быў камфортным, для турыстаў уладкавалі зоны адпачынку, арыгінальныя фотазоны і пляцоўкі з найлепшымі відамі. Основная задача этого проекта – это чтобы лес, как национальное достояние нашей республики и как храм природы для каждого белоруса был немножко понятнее и ближе. У нас много на самой тропе, много различных локаций. Это и информационные стенды с описанием флоры и фауны Беларуси, и апидомик, и партизанские стоянки, партизанские землянки, обзорная площадка, оборудованная фотозоной. Маршрут цалкам закальцаваны. Турысты вяртаюцца акурат у кропку старту. Па дарозе можна ўбачыць не толькі лясныя пейзажы, але і чырвонае золата Палесся, журавінную плантацыю, а яшчэ мясцовых насельнікаў – бабра, качак, чарапаху і вуллі з пчалінымі сем'ямі. У нас в области 21 лесхоз, и в каждом лесхозе своя экологическая тропа. У нас нет одинаковых экологических троп, у нас каждая экотропа со своей изюминкой. Мы постоянно проводим семинары, общаемся, где-то перенимает кто-то опыт. Мы постоянно учимся, постоянно развиваемся, и я уверен, наши экотропы будут достойным местом для проведения досуга наших людей. На канцавым прыпынку экалагічнай сцежкі партызанская стаянка. Сярод маляўнічых лясных прастор наведвальнікі згадваюць гераізм і мужнасць партызанскіх атрадаў, якія дзейнічалі на тэрыторыі раёна і ў гады Вялікай Адчыннай вайны змагаліся за свабоду і незалежнасць будучых пакаленняў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Беларусь у яркіх колерах. Сумесная акцыя грамадскага аб'яднання «Белая Русь» і тэлерадыёкампаніі «Гомель» працягваецца. Сёння удзельнікамі праекта сталі 30 дашкольнікаў дзіцячага сада нумар 57 горада Гомеля. Дзеці атрымалі ў падарунак унікальныя інтэрактыўныя размалёўкі. Яны дапамогуць не толькі навучыцца маляваць, але і з цікавасцю вывучаць сваю краіну. На старонках адноўленага выдання дзяржаўныя сімвалы, а таксама славутасці рэгіёна. QR-код вядзе на телевизийный выпуск инструкцию. Учиться любить Родину – это, конечно же, и все идет из семьи. Но и в учебных заведениях очень много уделяется этому внимания. Но если школьник, дошкольник получит такое красочное издание, ведь все запоминается то, что прошло через эмоции. Если мы подарим сегодня в первую очередь детям эмоции, чтобы они совместно с родителями, тем более на каждой страничке есть QR-код, куда можно перейти на видеоурок, посмотреть, как это происходит, все это расскажут. Буду рисовать флаг нашей Беларуси. Какими цветами? Красным, зеленым и белым. Проект стартаваў у мінулым годзе да Дня ведаў і ахапіў 16 тысяч першакласнікаў. Да Дня незалежнасці размалёўкі атрымаюць і выхаванцы раённых дашкольных устаноў. У будучым выданне дапоўняць новымі гістарычнымі і архітэктурнымі аб'ектамі і распаўсюдзяць у іншых рэгіёнах краіны. З заўтрашняга дня спякота пачне адыходзіць. Чакаюцца дажджы і навальніцы, шквалістае ўзмацненне ветру. На 2 ліпеня аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Бліжэйшай ноччу будзе пераважна без ападкаў. Днём месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы, навальніцы. Мінімальная тэмпература паветра ноччу да 21, максімальная днём плюс 33. У пятніцу 3 ліпеня на большай частцы тэрыторыі рэгіёна чакаюцца дажджы месцамі
месцамі навальніцы. Уначы будзе плюс 15, плюс 20, днём плюс 22, плюс 27. 4 ліпеня дзённая тэмпература яшчэ крыху апусціцца да плюс 19, плюс 24. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Гомельском районе в реке Сош утонул мужчина. Трагедия произошла вблизи поселка Ильич. Тело погибшего извлекли из воды работники освода. Обстоятельства произошедшего устанавливаются. В Гомеле зарегистрировано ДТП. Водитель «Джили», двигаясь по улице Барыкина, выехал на пешеходный переход на запрещающий сигнал светофора, в результате чего наехал на двух пешеходов, которые пересекали проезжую часть на зеленый свет. С различными травмами пострадавшие доставлены в больницу. Еще одно ДТП произошло по улице 1 Луначарского, также областного центра. Водитель автомобиля Kia при выполнении разворота не убедился в безопасности маневра и столкнулся с мопедом. Водитель двухколесного транспорта госпитализирован. Между тем, по улице Ильича в Гомеле водитель автобуса во избежание столкновения с иномаркой, водитель, который создал препятствие для движения общественного транспорта, применил экстренное торможение, из-за чего в салоне упала женщина. С телесными повреждениями ее доставили в больницу. В Добруше огонь охватил жилой дом. Пожар зарегистрирован по улице Герцена. В результате уничтожена кровля, повреждено потолочное перекрытие и имущество в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил безопасности. Не перегружайте электросети, не вставляйте включенные электроприборы без присмотра. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. Житель Мозыря, пытаясь продать электросамокат, потерял более 2000 рублей. Схема преступления была стандартной, но эффективной. Злоумышленник нашел объявление на одной из торговых площадок и перевел общение в мессенджер. Там он предложил воспользоваться услугой доставки, прислав ссылку на якобы официальный ресурс курьерской службы. Потерпевший, не заподозрив неладного, ввел реквизиты своей банковской карты и коды из СМС. Это позволило преступникам похитить со счета денежные средства. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» в четверг сыграет на выезде против борисовского «Батэ». Стартовый свисток прозвучит в 18:00. Зелено-белые после 13 туров расположились на 5-й строчке в турнирной таблице. Борисовчане пока идут в зоне вылета на предпоследней позиции. Завершились очередные матчи детско-юношеского первенства, которые стали заключительными для команд футбольного клуба «Гомель» в нынешнем сезоне. Лишь в возрасте Ю-16 зелено-белые праздновали победу 1-0. В других поединках зафиксирована ничья и 2 поражения. Новый контракт с «Металлургом» подписал защитник Артем Волченков. Соглашение рассчитано до конца сезона 26-27. Волченков – воспитанник «Металлурга» и трехкратный чемпион Беларуси в составе родной команды. В сезоне 22-23 был признан лучшим защитником экстралиги, а прошедшей весной попал в список номинантов в этой же позиции. В прошлой кампании на счету Волченкова 38 очков за «Волков» во всех турнирах при показателе полезности плюс 24. Тем временем нападающий Владимир Кораблев покинул «Металлург». Хоккеист попытается закрепиться в другой лиге. Кораблев выступал за «Волков» в 3 сезонах и дважды стал в Жлобине чемпионом Беларуси. Всего на его счету 140 матчей в форме команды в экстралиге и 78 набранных очков.